Добрый день, шановное гаспадарства, шановные сябры. 5 падзеяў от Вячеслава Сіўчыка и я, Вячеслав Сіўчык. На тыдні з 13 по 19 траўня я буду каментаваць наступныя 5 падзеяў. 18 траўня перамога Александра Вусика в бои за титул абсолютного чемпиона по боксу. Другое. 15 травня замах на премьера Словаччины Роберта Фіцо. Третье. 18 травня вето президента Грузии на закон, який парламент Грузии принял в 3 читаннях, не глядячи на вуличные акции. Четвертое. 16 травня визит Путина в Пекин. И 5. 19 травня Министерство внутренних справ Беларуси отрапортовало про репрессии по белорусских вёсках. 18 траўня адбылася вельмі значная падзея в гісторыі сусветнага спорта, калі впершыню за апошняе чвэрцьстагоддзя вядомы боксер, супертяж Александр Вусик перамог и домогся титула абсолютного чемпиона по боксу. Ягоны суперник Тайсон Фьюры таксама был одним з пераможных боксеров сучаснасці. Яны абодва равеснікі одного ўзроста, вельмі сур'ёзны был бой. Што вельмі важна, абодва яны з'яўляюцца хрысціянамі. І гэтая перамога Александра Вусика показывает, что Украина мае яшчэ вельмі сур'ёзныя ресурсы. И гэты ресурс, той казацкі дух, про які все не павінны забываться. Абсолютно были добрые и словы у Вусика и перед боем, и пасля боем, и пасля его перамогі. И то, что он пригадал менавіта падзеі вот этой страшной российско-украинской войны, и то, что он твердо стоит на позициях Украины, это вельмі важно. И я спадзяюся, что это будет таксама вельмі моцная дапамога тым, кто змагаецца с российским империализмом, потому что навіны и гэтага тыдня, які я каментую, падчас войны, яны не вельмі суцішальныя. На вялікі жаль адбываецца і надалей паўзучы наступ империи зла Российской Федерации на территории Украины. Причем гэты наступ ідзе з розных кірункаў. И подкрэслю, что уже и аналитики пачынаюць казаць, что тыя бои, якія ведуцца на поўначы Харкаўскай области, яны маюць дачыненне да магчымых планаў Кремля по задзейнічанню лукашэнкаўскага войска в гэтай страшной войне, который развязал злачынны режим Путина. Але мы бачым, что ЗСУ змагаецца, мы бачым, что перамоги Украины ёсць, тым ліку і в спорте. И тому мы шчыра кажам: слава Украине! Свой да свайго па свае. Шановныя беларусы Варшавы, калі ласка, запрашаю на традыцыйную недельную акцию, якая адбываецца ад 14 гадзіне каля помніка Каперніка. Свой да свайго па свае. 15 траўня адбылася вельмі жахлівая падзея. Гэта замах на премьера Словаччины Роберта Фіцо. Ему было зроблено уже некалькі операций. В неделю поведомлено, что стан его, не глядячи на то, что стан его тяжкий, ягонаму жыццю нічога не пагражае, что вельмі добра. Ну, першае, я хотел бы выказать свою солидарность, бо это немагчыма, каб тэрарызмам вырашалі пытанне палітыкі. І тут няма ніякага апраўдання
ані тэрарысту, ані тым людзям, якія стаяць за ім. На вялікі жаль, Словаччына, як і шмат якія краіны Европы, яна вельмі моцна пацярпела ад 20-го стагоддзя. Дарэчы, мне заўсёды сімпатычныя былі і герб Словаччыны, і тое, што ёсць агульныя рысы паміж беларускім і славацкім народам. І абсалютна недапушчальна, каб забівалі за палітычныя погляды. Вельмі добра, што практычна ўсе кіраўнікі дэмакратычнага света яны выказаліся в падтрымку прэм'ера Словаччыны. І мне вельмі хацелася бы, каб свет все-таки не забываўся, што Першая сусветная вайна пачалася з тэрарыстычнага акта, калі Гаврила Прынцып, абсалютна шчыры чалавек, які пасля загіне в турме, страляў Фердинанда. Ён тады страляў за всех паўднёвых славянаў, за сербаў, харватаў, басніцаў. І, конечно, я думаю, он просто стал бы вар'ятам, калі бы ён даведался, что будет адбывацца на Балканах уже пасля распада Югославии. Таму ані вайна, ані тэрор ніколі нічога не вырашалі. І пагрозлівыя рэчы гэтыя, яны могуць прывесці да катастрафічных вынікаў, як вось той замах в 2014 годзе аказаўся пачаткам страшнай Першай сусветнай вайны. Таксама пагрозліва тое, што і в нядзелю быў нейкі інцыдэнт з прэзідэнтам Ірана, бо все больш і больш хлусні, все больш і больш крыві зараз льецца. І тэрорам можна толькі дапамагчы сілам зла па знішэнню людства. Гэта засведчыла 20-е стагоддзе. Таму незалежна ад прапаганды, незалежна ад розных падыходаў, палітычная дзейнасць мусіць быць абаронена. Палітычныя погляды мусяць быць абаронены. І Словакія, як і все іншыя краіны, маюць права на тую ўладу, якую выбіраюць народ. Вот на вялікі жаль, беларускі народ, пазбаўлены права выбіраць уладу, уже амаль 30 гадоў. Мне вельмі не хацелася бы, каб такі лёс напаткаліў іншыя еўрапейскія народы. І вот якраз тэрор можа прывесці да гэтага. Свой да свайго па свае. Шаноўныя сябры, 28 траўня ва ўторак а 18 гадзіне адбудзецца прэзентацыя кнігі беларускага гісторыка Юрыя Грыбовскага «Белорусы в польском войску 1919-1947 год». Вітрына Дома Сходняга, пляц Конституции 6, Варшава. Свой да свайго па свае. 18 траўня было накладзена прэзідэнцкае вето Саломы Зурабашвілі на той закон о празрыстасці замежных уплываў, які вельмі цяжка прымаў парламент Грузіі, які выклікаў масавыя пратэсты грузінскага грамадства, які паставіў пад пытаннем удзел Грузіі в еўрапейскіх праектах. І я вельмі бы хацеў, каб все-таки гэтае вето было канчатковым. Бо я цалкам быў на баку дэманстрантаў, якія выходзілі на вуліцы Тбілісі. Я не падтрымліваю некаторую рэакцыю нашых калегаў, якія зацыкліліся на тым, што лепш мірныя ці немірныя пратэсты. Это на вялікі жаль.
не самое галоўнае. Самое галоўнае паспяховасць. І менавіта і мірныя акцыі маюць сэнс, калі ёсць дакладны план і калі людзі дамагаюцца канкрэтных патрабаванняў. В 2020 годзе праблема была не в людзях в Беларусі. Праблема была ў тым, што выбарчы фарс адбываўся в межах гібридной войны Российской Федерации супраць Беларуси в часы пандемии. И здрада была не в народе, здрада была в штабах. Народ поводил себя абсолютно адекватно. Не глядячи на все гроши, не глядячи на весь уплыв России, якая вымагалася примушення до так званой интеграции с дорожными картами, люди подняли в спробе белорусской революции 9-12 жніўня бел-чырвона-белые стяги насуперак практично всем и всему, чем засведчили перед всем светом, что белорусский народ есть, что он мусить быть субъектом права, и не бандиты мусят кіраваць Беларусію. Бо практычна у нас улада 30 гадоў бандыцкая, гэбэшная, і апошні выбарчы фарс 2020 года просто переформатировал лукашенковскую банду, якая здійсняла крывавыя злачынства яшчэ ў 20 стагоддзе, лукашенковска-путинскую, чым павялічыла небяспеку для всей Европы и для белорусского народа. А тое, что спрабавалі выкарыстаць жаданне беларусаў жыць в незалежнай дэмакратычнай краіне удзельнікі выбарчага фарса, гэта іншая гісторыя. І гэта рэч вельмі жорсткая. Якраз пратэсты в Грузии показывают, что все ідзе вельмі складана. И мы, калі кажем про Грузию, не повинны забывать, что тая пророссийская частка элиты Грузии, якая дастаткова тесно звязана с Газпромом, что нагадывает зноў-таки нам про выбарчы фарс 2020 года, бо лукашенковская банда с московской бандой, ведя газовые войны уже 20 годов, пачалі в 2004 году. И алгоритм выбарчага фарса рабіўся Кремлем і Лубянкай таксама з выкарыстаннем тых элементаў, якія былі напрацаваны падчас газовых войнаў. В Грузии аналагічная ситуация. И дай Бог, каб грузинский народ выстаял, каб гэты закон, які непрымальны для Европы, які непрымальны для грузинского грамадства, але ж вельмі патрэбны Москве, все-таки не был прыняты. Мужность людей на улицах при демонстрации, яна аднолькавая в Беларуси, в Грузии, раней по всей Всходней Европе, калі адбываліся рэвалюцыі, якія знеслі камуністаў. І паспяховасць гэтых дзеянняў яшчэ вельмі залежыць ад таго, хто кіруюць вуліцай і якія планы гэтыя людзі маюць. Бо беларускі досвед паказвае, што немагчыма зрабіць рэвалюцыю, калі вылазят наверх тыя людзі, которые категорично супраць революции, которые хотят захавать ту же банду, просто поменять некоторые особы. Так не может быть. Бо революцию могут зрабіць только массы, только народ. А белорусский народ, в адрозненне от штабов, ён давно хотел бы атрымаць право выбирать уладу. В Грузии хоть и вельмі цяжка, але ж выборы, в адрозненне от Беларуси, отбываются. И пожидаем,
грузинскому народу, каб не напаткал их лёс нашего народа, народа, позбавленного выбирать владу уже 30 годов, свой да свайго па свае. Шановныя беларусы Польши, шмат хто мае праблемы по легализации в Польше. Калі ласка, телефон юриста, які може оказать дапамогу, гэта Антось Копиш, телефон плюс 48 782 044 699. Антось Копиш займаецца гэтымі праблемамі легалізацыі уже вельмі шмат гадоў. Еще раз ягоны телефон 782 044 699. Свой да свайго па свае. Четвертая навіна – гэта візіт яшчэ аднаго злачынца, які несе персанальную адказнасць за той тэрор і рэпрэсіі, які адбываецца в Беларусі, і тое, што в Беларусі кірует незаконная улада Александра Лукашенко. Так вот, визит Путина в Пекин. Як вы ведаете, Си Цзяньпинь, кіраўнік Китая, здзейсніў дастаткова сур'ёзныя візіты по европейских краінах. Это Франция, як я казал в минулом обзоре, дастаткова слабое звено в 20 стагоддзі в системе НАТО. Это таксама европейские краіны, которые Венгрия и Сербия, якія займаюць позиции не только евроскептицизма, але якія дастаткова проросійские. И вот визит Путина. Визит пасля того, як адбыўся чарговы выбарчы фарс, потому что назвать выборами то, что отбывалось в империи зла Российской Федерации, это немагчыма. Это так званая кіраваная демократия, где той же Путин гарантавана маюць магчымасць прызначыць праз свою уладу самого себе президентом. Там давно уже зачистили громадянскую супольнасць, знішчаны были все демократычныя реформы, якія адбываліся при развале былой империи зла Советского Союза. И мы бачым, что пасля того, як Путин черговый раз сам себя прызначыў кіраўніком России, адбыліся дастаткова важные перестановки в кіраўніцтве силового боку в России. Сышлі своих посадов Шойгу и Патрушев, две ключевые фигуры злочинного путинского режима. И когда Шойгу поставили на место Патрушева, то Патрушева, якого некоторые аналитики называли преемником Путина, призначили просто помощником Путина. Цікавий такий крок, який показує, що у чекістів питерських так само є таке особливе почуття гумора. В Китай кіраўнік Кремля прилетел з вельмі великой колькостью новопризначенных, старопризначенных своих чиновников. По великому рахунку нават складаецца такое ўражанне, что в пэўнай ступені Путин поехал в Пекин уже по старой московской традиции за ярлыком на княжанне. Цікавае было тое, что всплывала там тема и Украины. И на наступный день пасля того, как он прилетел в Пекин, Путин расшифровал российских имперцев, сказавши, что нема планов на сегодня по захопу Харкова. Я это связываю с тем, что натурально тема
Украины обговорывалось с кіраўніком Китая. Я все-таки завсёды лічыў, что КНР займае дастаткова специфичную позицию по российско-украинской войне. Я схожу с чаго? С того, что еще 15 годов тому назад такие зубры знешней политики Злучених Штатів Америки, як Киссинджер і Бжезинський, які завсёды были конкурентами поміж собой, і їхні концепції так само были разлічені на боротьбу республіканської демократичної партії. Так ось, гэтыя вельмі вядомыя дзеячы, яны дасягнули консенсуса и практично в открытую пропонували Пекину взять и поделить свет. Частка зона уплыва США, частка КНР. Зроблено это было на одном из открытых мероприемств в Пекине. И, как вы бачите, Пекин ніяк на гэта не адрэагаваў. Гэта тлумачыцца менавіта тым, што той пад'ём, тое развіццё, якое было у Китая за апошнія некалькі дзесяцігоддзяў, яны вельмі моцна падкрэсліваюць тое, што роля Китая в сусвеце будзе ўзрастаць. В тым ліку і, на мой погляд, без войны. Ставлення до российской агрессии супраць Украины в Пекине тлумачыцца некалькімі фактарамі. Першае, гэта тое, што все-таки гэта вайна перашкаджае гандлю сусветнаму, бо кітайскія тавары яны трапляюць на розныя рынкі, і натуральна гэта вайна гэтаму перашкаджае. На мой погляд, Пекін супраць того, каб адбылася перамога Захада, але ж ему таксама не патрэбна перамога Расіі, а Украіна ему наколькі паколькі. Натуральна, што трымаюцца прынцыпаў міжнароднага права і все-таки прытрымліваецца тэрытарыяльнай цэласнасці Украіны, але ж толькі на словах. І трэці момант вельмі важны. Кітай таксама ўваходзіць в клуб сусветных дзяржаў, якія маюць ядерную зброю. Гульні Москвы с ядерной зброей яны могуць адкрыць скрыню Пандоры. И вельмі кепска, что в парушэнне всех будапештскіх меморандумаў, якія прымаліся в адносінах да Беларусі і гарантавалі дэмакратыю і незалежнасць нашай краіне, злачынны пуцінскі рэжым завёз тактычную ядерную зброю на тэрыторыі Беларусі, выкарыстоўваючы наяўнасць незаконнай лукашэнкаўскай влады. Это вельмі страшна. Жахліва, што няма аніякай рэакцыі ў свеце адэкватнай гэтай пагрозе і Беларусі, пагрозе і всей Европы, потому что только не хапала постчернобыльской Беларуси, якая и так потерпела от двух сусветных войнаў, стать мишенью для ядерных ракетов в отказ при применении российской ядерной зброи с территории Беларуси. Тому беларуская тэматыка, я не ведаю, ці всплывала падчас перамоваў Москвы с китайцами в Пекине, але ж цалкам магчыма, што і всплывала, потому что сам Пекин, ён дастаткова глыбока залез в лукашэнкаўскі рэжым. И по некаторых позициях лукашэнкаўская банда дастаткова устойліва себя адчувает менавіта в Китайской Народной Республике. Так, апошні выбарчы фарс резко взмацніў позиции Российской Федерации,
Але ж не варто забываць, што телеграмма злачынца Путина, злачынцу Лукашэнкі, была другая. Спачатку былі кітайцы. І некаторыя эпізоды, напрыклад, расійска-украінскай вайны, звязаныя з перамяшчэннямі войска і некаторымі датамі вайсковых аперацый, я напраскі звязваю з тымі кантактамі, якія адбываюцца ў свеце і дзе вельмі вялікую ролю адыгрывае тым ліку і Пекін. Значна большая, чым Москва. Таму што ресурсы абсалютна розныя. І вот та імперія зла, якая хоча знішчыць беларускі народ, якая на нашых вачах знішчае Украіну, якая мае агрэсіўныя планы да еўрапейскіх краінаў, гэта атавізм. А Пекін сапраўды накапіў вельмі сур'ёзныя ресурсы. І вось гэта расійская агрэсія на ўсход, яна непазбежна толкает Москву в васалы Китая. Іншая справа, калі гэта адбудзецца. І самае галоўнае, каб тыя перамовы, якія вёл злачынец Путін в Китае, не прывялі да развязвання Трэцяй сусветнай вайны. Верагоднасць чаго вельмі ёсць. Таму што, як заўсёды, найбольш цікавыя пытанні, которые там абмяркоўваліся, яны былі закрытымі. Свой да свайго па свае. Шаноўныя сябры, вялікая просьба падтрымаць YouTube-канал Вячеслава Сіўчыка. Буду удзячны за фінансавую дапамогу. Гэта можна зрабіць па першай спасылцы в каментарах. Але ж таксама вельмі буду удзячны за парады, за пашырэнне інфармацыі, што такі YouTube-канал ёсць, за каментары, за прапановы, якія тэмы трэба каментаваць. Свой да свайго па свае. Пятая навіна, яна крыху нават сюррэалістычная, таму што я уже давно звыкся, што ў выніку 3 антиконституционных референдумов гэтая банда Лукашэнкі, яна практычна ператварыла всех грамадзянаў Республікі Беларусь в своих прыгонных, резко абмежаваўшы правы и свободы, растаптавши Конституцию и отобравши у белорусского народа право выбирать уладу. Я давно кажу про террор и репрессии, которые проводит незаконная лукашенковско-путинская банда, пачынаючы з 2020 года, якія адбываюцца штодзённа. Але нават меня здзівіла тое, што в неделю 19 траўня Міністэрства ўнутраных справаў Беларусі адрэпартавалася пра грамадныя рэпрэсіі, якія яны правялі па беларускіх вёсках і аграгарадках, выконваючы вуснае распараджэнне пачвары Александра Лукашэнкі, якую ён даў 16 красавіка сёлета. Лічбы просто страшныя. В беларускіх вёсках аказалася 70 000 так званых дармаедаў. Па 400 вёсках і аграгарадках праведзены былі нейкія сур'ёзныя рэйды, і гэтыя рэйды будуць далей працягвацца. Як разумею, вельмі сур'ёзны ціск зноў быў на шматдзетныя сем'і, на іншыя катэгорыі беларускага насельніцтва. На гэтым тыдні было вельмі шмат і іншых заяваў пра палітычныя рэпрэсіі в Беларусі. Нечакана следчы камітэт збудзіў крымінальную справу за тое, што беларусы святкавалі в замежжы самое галоўнае нацыянальнае свята – Дзень волі, Дзень Беларускай Народнай Рэспублікі. Там 104 прозвішча
акції, які відбувалися на діаспорі в абсолютно різних країнах, в різних городах. До якої ступені треба ненавидіти білоруський народ, каб зараз, в 21 стагоддзі, коли Білорусь, як практично і вся Європа, трапила в жорсткую ситуацию депопуляции, коли насельніцтво Беларуси поменьшается с кожным годом, и ще проводять такие массовые репрессии, и знов почать душить белорусскую вёску. Это не сталинские репрессии 29-33 года, коли проводили так, суцельную коллективизацию. Это 21 стагоддзе. Гэта сапраўды вельмі жахліва. І в этой ситуации трэба разумець, што лукашэнкаўскі рэжым, ён ніколі не будзе беларускім. Пагроза для ўсіх беларусаў выснаванне гэтай лукашэнкаўска-пуцінскай банды. Падкрэслівае гэта і тая страшная ситуация по белорусских политвязням, потому что замена оппозиции в 2020 году, и она привела и до того, что ніколі так не было по пытанню политвязням безнадейно, як сёння. Нагадаю, что, пачынаючы з 2020 года, на лукашэнкаўскі режим, а то и на всю Беларусь, накладаліся пакеты санкцый сур'ёзных толькі тройчы. Гэта калі Лубянка і Кремль праз незаконны рэжым Александра Лукашэнкі пачалі гібридную вайну супраць краінаў Еўразвяза, Польши и Литвы па незаконных мігрантаў, прычым подтягиваліся мігранты з краінаў, дзе лукашэнкаўскі рэжым наогул не мае аніякага ўплыва, а ж там моцныя маскоўскія структуры. Удар в отказ по белорусах. Робится практично железная заслона. У громадян Беларуси, якія змагаюцца з злачыннай лукашэнкаўска-пуцінскай банды, возникают пытанні и по визах, и вельмі тяжко выбраться з-пад лады ГБшной банды. Другая хваля санкций. Это калі была лубянковская операция, зноў-таки, з дапамогай злачыннага лукашэнкаўскага рэжыма па захопу самалёта. До гэтага часу мы не ведаем прозвішча 4 грамадзянаў Расійскай Федэрацыі, якія выйшлі в Менску, калі самалёт гэты быў захоплены. У выніку практычна паралізавана была і магчымасць для беларусаў карыстацца самолетами, калі ўзнікае пытанне по ратаванню свайго жыцця, здароўя ад рэпрэсій лукашэнкаўскага рэжыма. Ну і трэці пакет рэпрэсій – гэта калі пачалася злачынная агрэсія Расійскай Федэрацыі супраць Украіны 24 лютага і выкарысталі тое, што ёсць незаконная ўлада Лукашэнкі, і ваход расійскіх войскаў адбываўся і праз беларускую тэрыторыю. Не глядзячы на то, што нават лукашэнкаўскае войска не загнали на войну, а не загнали не тому, что есть пачвара Лукашенко, он давно бы воевал, и он на этом бы таксама зараблял сур'ёзныя грошы. Але ж ёсць хаця і паневолены, але ж жывы беларускі народ, які не хоча воеваць, его ламаюць тэрорам. Так вот, не глядзячы на то, што нават лукашэнкаўскае войска не воевала, все роўна менавіта Беларусь робяць краінай агрэсарам, і гэта вельмі небяспечна, таму што лукашэнкаўскае войска яшчэ могуць загнаць на гэтую вайну. А так покуль аказваецца, што беларусаў чамусьці наказваюць за то, што яны не ваююць. Нейкая нелагічная рэч, больш того, ідуць размовы о нейкай дурацкіх, абсалютна і неадпаведнай сітуацыі, кантрыбуцыях, рэпарацыях. Атрымліваецца наогул нейкі жах, што палітвязні беларускія мусяць плаціць
за то, што есть злачынства расійского імперыялізма, які практычна і прывёл да таго, што ў нас такая вялікая колькасць палітвязняў, які да гэтага часу немагчыма іх пералічыць, бо вельмі заніжаныя лічбы. Але ж зноў-такі беларусы, аказваюцца, вінаватыя. Гэта катастрофа. Абсалютна трэба вяртаць суб'ектнасць Беларусі. Трэба пакінуць тыя рэчы, якія абсалютна неадэкватныя страшнай катастрофе в Беларусі, таму тэрору і рэпрэсіям, все гэтыя гендерныя нейкія праблемы, іншыя рэчы. Вы што, хочаце, каб 50% палітвязняў былі жанчыны? Трэба перестаць займацца лухтой. Зараз нейкі шанец есть толькі ў тым, каб паспрабаваць змяніць ситуацию в Беларуси, бо белорусский народ, ведя вельмі страшную борьбу за незалежность и демократию в абсолютно жахливых умовах. И он практически не мает союзников. В тем лику союзниками нават не выступая новая белорусская диаспора, мает свои некие проблемы. Сегодня з'яўляецца просто пытаннем выживания. Это менавіта перефарматирование санкций, якія былі прыняты раней. Нема іншай магчымасці размаўляць з той бандай, якая давно парушает все законы, парушает Конституцию Республики Беларусь, якая праводит террор и репрессии супраць белорусского народа, якая домоглася того, что у нас вельмі великая колькасць палітвязняў. Можно з ими размаўляць толькі з пазіцыі сілы. Я хотел бы нагадать, что в 2010 годзе адразу пасля брутальнай зачысткі плошчы 19 снежня, дзякуючы тым пресс-конференциям, которые мы проводили в Менску, на режим были накладены санкции с одним патрабаваннем – вызвалення палітвязняў. И вельмі цяжка, але ж банда вымушана была палітвязняў вызваліць. Я протестовал, калі здымаліся санкции, потому что санкции – это вельмі сур'ёзная бюрократия, это все вельмі складана. И зняццё санкций, всех санкций, и оно привело до того, что оказалось, что Захад финансовал и будущие репрессии, и концлагерь Окрестина, и будущие политику, которая проводила лукашенковская банда, потому что это вельмі сур'ёзныя грошы, которые платятся карным системам, якія змагаюцца з беларускім народам, якія дастаткова сур'ёзныя сродкі ідуць на такія тэрарыстычныя арганізацыі, як КГБ лукашенковская, як ГУБАЗик, іншыя структуры. І вельмі небяспечныя тыя размовы, что трэба отменить санкции супраць террористов, и тады будет все добро. Не. Адмена санкций зараз приведе до еще большей упевненности в себе бандитов и террористов. Яны просто атрымаюць больше грошей, яны будут проводить еще большую политику террора и репрессий, и я не ведаю тады, яким чынам палітвязні могут выходить с турмаў. Это просто немагчыма. Один шанец есть все-таки. Это переформатирование всех тых санкций, якія были накладены за той период после 2020 года на одно патрабаванне – спынення террора супраць беларускага народа и вызвалення палітвязняў. И абавязкова трэба пакет санкций супраць Российской Федерации за террор, які развязаны лукашенковско-путинской бандой в Беларуси. Бо інакш практично жадаюць гэта заходнія палітыкі ці не жадаюць, жадае гэта так званыя дэмакратычныя сілы ці не жадаюць. Тая палітыка і тыя санкцыі, якія сёння ёсць, яны працуюць просто на тое, што павялічваецца верагоднасць трэцяй сусветной войны. И палітвязні в турмах,
А бандиты и террористы захопили европейскую краину. Бо все чомусь забываются, что Беларусь не просто европейская краина, это центр Европы. И что Беларусь нават географично отыграла жахліва трагічную роль в першых двух сусветных войнах. И хопить здрадживать белорусскому народу, хопить забывать про национальные интересы нашего народа. В Варшаве 18-го отбывалась акция по шанованию героев Монте-Кассино. Это коли войски другого корпуса, польского корпуса под кіраўніцтвом Владислава Андерса здійснили подвиг, прорвали линию Густава в Италии под Монте-Кассино. Герои. Але гэтых героев жахліва падманули, потому что яны змагаліся з жахлівым нацизмом Німеччыны, але ж яны былі катэгарычна супраць не менш жахлівага сталінскага камунізма, які такі же крывавы, як нямецкі нацизм. Але ж іх падманули. Іхнія краіны былі аддадзеныя пад рэпрэсіі Москвы. На вялікі жаль, пра беларускія інтарэсы пришел час сказать вельми голосно, потому что вся Европа находится в передвоенном стане. И белорусам вельми небеспечно жить в минулым, в чужих схемах, бо вы ж бачите, что отбывается в нашей краине. Вы бачите, як практично на вачах всего света спрабуют знішчыць беларускі народ. Супрацьстаяць гэтаму можа только одно. Гэта права, бо в Беларусь все роўна рано ці позна трэба вяртаць права і законнасць, тое, што блізка сёння няма. В тым ліку і права беларускага народа выбіраць уладу. І гэта магчыма не тады, калі беларусы бегают по чужых схемах і спрабуюць абвінаваціць свой же народ в тым, што зрабілі ворагі. А толькі тады, калі мы прыгадаем, што в дадзеных умовах, верагоднасці Трэцяй сусветнай вайны, адзінае ўратаванне – гэта незалежніцтва. Бо галоўнае – гэта права беларусаў на ўласную дзяржаву, на ўласную краіну, на ўласную культуру. Мы покуль яшчэ не акупаваны жахлівай расійскай новай імперіі. Але ж нашу дзяржаву захапіла банда. І гэтая банда праводзіць рэпрэсіі супраць усіх слаёў беларускага народа, супраць прадпрымальнікаў, супраць гараджанаў. Яны дайшлі і да бедных уже беларускіх вёсак, якія дастаткова цяжка жылі і без гэтых рэпрэсій. Гэта трэба спыняць. Беларусь, передусім, это не просто словы. Лозунг «Свобода народам, свобода особам» – это не просто лозунг. Не народ для урада, а урад для народа – это не просто лозунг. Гэта ёсць звычайная праграма, бо беларусы не хочуць, каб яны былі знішчаны. Яны мусяць разлічваць только на самих сябе. І в першую чаргу на тых, хто змагаецца в Беларусі, где вельмі і вельмі цяжка. Будзьма ж, кто за мяжой, солидарныя с великим белорусским народом, бо Беларусь жила, жыве и будзе жыць. Жыве Беларусь!